Євроради.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарады. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарады і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарады ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Зараз на кніжным рынку ў Беларусі такая сітуацыя, што каб выдаць сваю кніжку, літаратар павінен укласці альбо свае грошы, альбо сабраць нейкім чынам праз краундфандинг, іншыя нейкія там магчымасці знайсці, заплаціць выдаўцу, выдаць кніжку, ну і нарэшце дайсці са сваімі думкамі, са сваімі творамі да чытача. Пра тое, як з гэтым сітуацыя ва ўкраіне, ці адбілася неяк на кніжным рынку Украіны тое, што перакрылі магчымасць для заходу на украінскі рынак расійскім кнігавыдаўцам, і ці не ўспрымаецца ўвогуле ва ўкраіне кнігі, кніжныя навінкі, якія паступалі раней і могуць паступаць нейкім чынам зараз, як такі адзін з элементаў гібриднай вайны, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі. Гэта выдавец з Украіны, які прыехаў на міжнародную кніжную выставу у Мінска, Іван Ганчарук, і наш айчынны беларускі літаратар Алесь Плотка. Добрый день, шановное господарство. Добрый вечер. Да, в принципе, уже 5-я гадзіна, так что вечер. Мы вырашылі, что ўсё ж таки выдатна у нас атрымліваецца размаўляць на таким беларуска-украінскім варыянце. Беларусы і украінцы адзін аднаго добра разумеюць. Иван, але давайте пачнем... Андрей. Ой. Да. Давайте пачнем с таго, з-за чаго вы сюды ў Мінск гэтым разам і прыехалі. Кніжная выстава. І як вам? Як сустрэлі украінскі стэнд беларускія чытачы? Прекрасно. Незважаючи на те, що у нас досить невеликий територіально сам стенд, він займає 12 квадратних метрів, ми все ж таки збираємо біля себе велику кількість, неочікувану велику кількість відвідувачів. У нас завжди повний стенд, у нас пробитися дуже важко. Розбирають всі наші книжки, виносять, ми нічого не повеземо назад. А якую літературу ви привезли? Это штосьці такое вот про Украину, як даведацца, такие цікавосткі, куди там поїхати, куди сходити, ці це мастацька література? У нас є великий плюс в тому, що ми всі співпрацюємо між собою. Комерційні видавництва, представники дипломатичні в Білорусі, наприклад, посольство дуже заповзялося і допомогло нам, комерційним видавництвам, зібратися на одному стенді. Тобто ми не представляємо когось конкретно, ми представляємо те, як у нас, в принципі, зараз складається ситуація книговидавнича в Україні. У нас є багато видавництв, вони привезли свої книжки, абсолютно різні, дитячі, історичні. Це перше, що цікавить білорусів, це дитячі книжки і історичні. Потім спеціалізовані, там, медична література. Ну і, звичайно, те, що привезли ми, власне, як наше видавництво «Люта справа», ми привезли твори такого нонконформістського штибу. Це, скоріше, це сучасна література, яка має альтернативний нахил. Угу. Цікаво. А от ви сказали, шмат видавництваў зараз в Україні, шмат друкуецца ўсяго. Як от, каб вы надрукавалі нейкага там пісьменніка, вот яго новы твор, што яму трэба зрабіць? Вот вам спадабацца, ці грошы прынесці? Як от? Ще краще. Ми абсолютно вільні в цьому. Ми не залежимо від Міністерства культури чи ще від чогось. Ми абсолютно всі, от протягом останніх 5 років, скільки ми існуємо, ми заробили повагу до нас і цікавість за рахунок того, що ми робимо те, що ми вважаємо за потрібне. Нам тільки допомагають. Держава нам допомагає гарним словом, якоюсь поміччю, наприклад, транспортуванні чи ще якось. У нас абсолютна свобода в цьому. Ми самі обираємо, самі формуємо культурну ситуацію. Тобто ми всі співучасники.
У нас немає такої державної керування. Ми робимо все, що хочемо, і розуміючи це, і усвідомлюючи, що ми беремо в цьому участь, то ми до цього підходимо з розумінням. Тобто ми не можемо будь-що друкувати. У нас, ми відбираємо людей. І про автора, якщо ви спитали, автор нам багато надсилають своїх, просто це дуже просто. На емейл шлеться твір. І ми його переглядаємо. Нам подобається, ми домовляємося про схему роботи, тобто чи роялті він хоче, чи просто гонорар відразу і так далі. Якщо дуже швидко хоче, він готовий взяти участь у фінансуванні, що дуже рідко зараз, в принципі, в нас буває, але є такі автори, які хочуть за свої гроші зробити. Як правило, ми платимо, як видавці. І коли вони кажуть, що вони хочуть заплатити гроші, то вони з нами працюють як партнери. Тобто ми випускаємо спільний проєкт видавничий. Просто для порівняння. От Олесь Плотка написав нову книгу, зборник вершаў, і хоче його видати. Що він робить? Розкажи нам схему. Беларуского. От як дзейнічае беларускі літаратар? Калі ён нікому не падабаецца, і грошай асабліва няма, то збірае грошы. І сапраўды, да, тут сітуацыя троху розная, чаму мне дуже хацелася, каб гэтая размова адбылася, і насамрэч за апошні год-два самыя яскравыя праекты, яны адбыліся праз краудфандынг. І нават вось гэты памянуты вышэй праект, это мы размаўлялі да эфіра пра выданне Алексеевіч па-беларуску, гэта таксама была краудфандынгавая ініцыятыва, то бок там быў, груба кажучы, такі вялікі банк, які падтрымаў бы калі што, але беларусы вельмі дужа скінуліся. І тое самае не ведаю. Зараз суперпаспяховая для паэзіі выйшла кніга Марыі Мартысевіч, напрыклад. Паэзія, сам разумееш, Андрей, дарэчы, да, я выбачаюся, это про Ивана, это я что-то паблытаў вас з Семісюком, Андрей Гончарук. Таму ці доўга і марудна шукаеш выдаўца, якому ты спадабаешся, ці ты варты, ці трэба мець імя, ці выдаеш сам, бо вось у мяне стаіць пытаннечка вельмі востра пра другую кнігу, і я так думаю, што хутчэй за ўсё я назбіраю праз краудфандынг, колькі там назбярэцца, і выдам для тых, каму трэба, таму што сама схема працы з распаўсюдам, там з белкнігай, фактычна з дыстрыб'ютарскай сеткай, яна вельмі марудна працуе, вельмі доўга вяртаць гэтыя грошы, закладаць час для невялікага тиража, як у мяне, я там не суперзорка да першага эшелону, і гэта в прынцыпе, але я не лічу, што гэта нешта дрэннае, трэба гідзіцца. Калі ты маеш сваіх 200 чытачоў, і вось на сёння ты выдаў гэту кнігу, яна акупілася, все задаволены, тому што праз год табе ўжо нафіг будзе не трэба не гэтая кніга, чалавек перагарае, ўсё ж такі твор мусіць выдавацца ў час. Гэта вельмі важна, і таму я дужа ўсцешаны, што ось сёння ў нас атрымліваецца акурат гэтая размова, мы можам спрабаваць параўнаць як мага хутчэй тое лепшае, чаму можна павучыцца нам ва Ўкраіны, і можа быць чамусьці ў Украіне павучыцца ў нас. Будзе тады так, калі мы будзем вучыцца ва Ўкраіны, то просто для того, каб параўнаць. Вот каб кніжка акупілася, якім накладам яе трэба выдаць? В Украине. В Украине. Дивлячись, яка книжка. Я не ведаю, там, любая книжка, нормальная, там, вот, мастацкая літаратура, напісаў роман які-небудзь прыгодніцкі, ці дэтэктыў, вот, хлопец хоча выдаць, і вы кажаце, вот, вы падлічваеце. Так. І вот колькі трэба выдаць асобнікаў, щоб вы не прагарэлі? Ми створилися 5 років тому. За 5 років ми отримали певний досвід. І ми маємо вже на свої напрацьовки, і ми розуміємо, що не можна видавати книгу молодого автора накладом 20 тисяч примірників, тому що це буде провал відразу, навіть якщо це дуже популярна буде книжка серед його друзів, однокласників і так далі, то ми продамо 1000. А 19 буде лежати на складі, це виходить, що це провал. Тобто, я цифрами скажу. Добре, молодий дебютант, поет може видаватися в Україні накладом 500 примірників. Це те, що розкуповують швидко, і після цього, дивлячись на період того, як його розбирають, ми думаємо, чи робити додрук. Тобто все просто.
Якщо це художня література, ну, проза, і якась смішна пригодницька, це те, що нам подобається, то ми видаємо 1000, 2 або 3. Тобто ми не робимо дуже багато, тому що завжди можна додрукувати. Ми розуміємо, що так, книжка через це дорожча, ну, за собівартістю, але нам краще експериментувати, ніж вкласти всі гроші в одну книгу. Ми краще вкладемо ці гроші в декілька книжок. Я от до чого спитався про порівняння. Все ж таки, колькі, 37 мільйонів в Україні, нема 10 мільйонів у Білорусі. Ринок значно менше. Мовна ситуація в Україні і мовна ситуація в Білорусі. Цілком різна. Ну, ми зараз говоримо про національну літературу на національній мові. Все ж таки, от ці варто порівнювати. Ну, параўноўваць трэба, бо калі не параўноўваць, то, як рухацца наперад. І мне ў гэтым сэнсе Украіна падабаецца, і тая сітуацыя, у якой мы апынуліся сёння, геапалітычна. Яна мне нагадвае сітуацыю, калі стваралася Чэхаславаччына, калі насуперак як бы пангерманскай ідэі чэхі вырашылі аб'яднацца са славакамі. Ну, я просто троху жыву зараз у Чэхі і вывучаю, што адбываецца. І мяне гэты досвед, ён дуже так у бок мне вставляе нейкія палкі, трэба падумаць, чаму то яны, в прынцыпе, не дуже хацелі там адзін аднога жыць разам, але размаўлялі таксама на мовах, якія зразумелая кожнай нацыі, і была такая пагроза, быў выклік знешне, і таму пачаўся такі абмен. Яны пакуль развіліся, але паглядзім, яны ўсё роўна дуже пра гэта узгадваюць, і магчыма гэта вернецца. Калі казаць, да, пра кніжкі, як я разумею, сёння вяршыня ва ўкраіне гэта, скажем, 10 тысячаў тыражом выходзіў тыраж, вось апошні там Андруховіча, бо ён дуже давно не выдаваўся, і інтэрнат. Я так разумею, што вот зараз кропка ў 10 тысяч, гэта вось топ-зорка, да, выдае, ну, але гэта топ такі левел. Ні, продаються книжки і більшими накладами, і 100 тисяч, і 200 може продаватися. Мастацької літератури, ось міновіто сучасного автора? Не сучасного автора, але ну, можна робити великі наклади, знаючи, чим ти займаєшся. Це, якщо ти вкладаєш у великий наклад великі гроші, то, значить, частину цих грошей треба вкладати в рекламу. І ну, ми розуміємо, що, звісно, молодий письменник – це не Андрухович і не Жадан, це великі вже дядьки, ну, да. Їх вже всі знають навіть в Білорусі, бо їх перших, кого тут розбирають, ну, книжки. Тому ясно, що їх можна видавати 10-тисячними накладами і робити додруки і так далі. А молодих краще видати менше, але дати можливість декільком людям надрукуватися. Ну, це мій принцип такий. Я завжди додрукую, якщо це буде класна і популярна книга. Завжди можна додрукувати. Є такі автори, які кажуть, я хочу 50 книжок видати. Я кажу, ну, не варто запускати верстат заради цього. Ти тоді допиши класну поезію ще трохи, і ми видамо нормальну книжку. Дякую велике. Ми перервемося на невеличку паузу. Короткий випуск новинок на Єврорадіо. Я нагадаю, що в студії для вас працює Зміцер Лукашук. Це сумісний стрим Єврорадіо і Є-Промова. У нас в гостях видавець з України Андрій Гончарук і білоруський літератор Олесь Плотко. Вибачатися пізно, йдемо ми на дно. Цей човен поглине, безодня життєва. Ти продовжуєш грати зі мною в кіно. Кани плачуть, твій Оскар, та це не суттєво. Лиш півкроку вперед і 2 кроки назад. Ця система працює. Навіщо ж іначе почуття всі скінчились? Лишився базар, крізь фарбовані очі. Я бачу щось, бачу що? Мила, люба, кохана, ти ніколи не перестанеш, жаль без тебе, там вдома, хома, павутиння рутини, жоден з нас цього не припинить, забираю щітку і тапки, крапка.
Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Вядомы дызайнер Уладзімір Цэслер намаляваў плакат да Дня волі. З такой замовай да яго звярнуўся заснавальнік культурнай пляцоўкі арт-сядзіба Павел Белавус. Мы сустрэліся ў майстэрні спадара Цэслера, і ён адразу сказаў, што абавязкова павінна быць адсылка да бела-чырвона-белага сцяга і пагоні, бо без іх Дзень волі не будзе днём волі, распавядае спадар Белавус. Адразу ж з'явілася ідэя паказаць імкненне да волі. Трэба намаляваць абрыс пагоні ў дынаміцы, якая пакідае за сабой след, а разам кампазіцыя нагадвае бел-чырвона-белы сцяг. Напісаў Белавус у сваім акаунце ў Фейсбуку, а мы змясцілі гэты эскіз спадара Цэслера на нашай старонцы еўрарадыё.фм на галоўнай старонцы. У Лельчацкім раёне застрэлілі ваўка, для якога ўсёй краінай выбіралі імя. Ён атрымаў GPS-ашыйнік летась у рамках навуковага даследавання аховы птушак бацькаўшчына. Аднак стала вядома, што 5 лютага драпежніка застрэлілі паляўнічыя. Навукоўцу далі ваўку імя Вася. Аднак канчатковы выбар быў прызначаны на 10 лютага, а воўк да гэтай даты не дажыў. У судзе партызанскага раёна Мінска адбыўся суд над 34-гадовым інспектарам ДАІ. Яго прызналі вінаватым у злоўжыванні, бяздзейнасці і хабару і асудзілі да 5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыма з канфіскацыяй маёмасці і аштрафавалі яшчэ на 305 базавых мілічын і адабралі спецзванне капітан міліцыі. Прысуд яшчэ не набыў законнай моцы, можа быць абскарджаным. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. І разам з маімі гасцямі, украінскім выдаўцом Андрэем Ганчаруком і беларускім пісьменнікам Алесем Плоткай, мы параўноўваем кніжныя рынкі і, можа быць, магчымасці пісьменнікаў паміж Украінай і Беларусю. Але не да параўнання, можа быць. Вот я на пачатку нашай размовы сказаў пра тое, што зараз няма магчымасці расійскім выдаўцам пастаўляць сваю прадукцыю на кніжны рынок Украіны. Перакрылі такую магчымасць. Вот мне часам просяць там сябры з Украіны, каб якую-небудзь навуковую там ці якую-небудзь там паліталагічную кнігу, выданую ў Расіі, каб вот купіць альбо ў нас, альбо праз Маскву неяк чынам і перадаць ва Украіну. Але я да чаго? Вот тое, што рынок гэта перакрыты. Гэта вот вы, выдаўцы, пралабіравалі такое рашэнне? Ми хотіли при собі медаль за це повісити, але ні, це не ми, це, так би мовити, державна політика. Після того, коли у нас відбуваються певні події, ви про них знаєте. І ми знаходимо все одно в деяких магазинах книги, які роками там лежать і продаються, і поповнюється їхній склад, в яких абсолютно антиукраїнська відзначається тематика і політика, то звісно, що це, нарешті, може, вже можна якось це і заборонити. Все, що стосується книжок, взагалі, книжки можна привезти, вони привозяться в малих об'ємах і так далі, але книжки, які мають суто, ярко виражену пропагандистську тематику, вони забороняються. У нас є список заборонених книжок для ввозу. Книготорговці ввозять книжки невеликими об'ємами, оскільки це протирічить українській політиці книговидання, а оскільки ми вже один за одного всі, Міністерство зовнішніх справ, Міністерство культури, освіти, там, Збройні сили, ми всі разом працюємо. Так що, тому іноді можна декому і подякувати за те, що ми всі так об'єдналися. От кажуць пра тое, што зараз у свеце, ва ўсім свеце так вельмі такая актуальная тэма інфармацыйнай вайны. І от мой добры сябра, украінскі палітолог Евген Магда нават напісаў кніжку такую «Гібридная вайна». І вот як вы думаеце, кнігі, літаратура,
можа быць такая прыгодніцкая літаратура, мастацкая літаратура, іншая літаратура, яны могуць быць такімі элементам гібриднай вайны? 100%. Чи як по-білоруськи? 100% російські, щоб ви розуміли, наскільки можна просто відкрити звичайну пригодницьку книгу, де зображається такий собі Рембо з Рязані, який крошить укропів там і так далі. Це ясно, що таке не допускається. Просто колись дивилися на заголовок і пропускали. Зараз вже перечитують люди, тому що справді дуже багато, навіть зараз іноді можна в книгарнях знайти, книготорговці навіть не зовсім знають, що вони привозять. І тому ясно, що краще заборонити іноді в питаннях усе, а потім відбирати, що можна. Мені так здається. Я теж розумію, що медична література або література спеціалізована в інших фахах, вона теж потрібна нам. Але у нас, ми зараз переживаємо видавничий бум, насправді. Уже не перший рік у нас зростає кількість видавців, кількість виданих тайтлів, книжок, величезна кількість назв у нас з'являється, видана саме в Україні. Ми зробили величезний крок в перекладах класики і сучасних митців, популярних, європейських, загальнопопулярних, і російських також. Тобто ми і росіян теж перекладаємо і видаємо в себе. Тому, може, і не потрібно їх вивозити. Алеся, вот мне цікаво твоє меркаванне. Памятаю, колькі гадоў таму спевак наш Алексей Хлістоў выйшаў з такой прапановай, каб абмежаваць доступ расійскіх выканаўцаў на беларускі музычны рынок, бо, маўляў, з-за гэтых расійскіх выканаўцаў, якія сюды прыязджаюць на такі чос, як кажуць, і беларусам няма дзе зарабіць. Калі казаць пра інфармацыйную вайну, там інфармацыйнае вот это вот супрацьстаянне, то часам чуем пра тое, што трэба спыніць трансляцыю расійскіх тэлеканалаў, хаця бы на вяшчанне іх на Беларусь. А вот для пісьменнікаў добра было б, каб і у нас перакрылі, як ва Ўкраіне, сюды доступ усей этой расійскіх выдаўцовых прадукцыі. Я перавёў гэта пытанне ў эканамічную плоскасць. Вот таго, ці будзе прадавацца прылепень ці не, я не стану лепш пісаць, гэта такі, мастацкая развага. Але тут трэба разумець, што гэта больш сапраўды эканамічна выгадна і беларускім выдаўцам, якія выдаюць, напрыклад, па-руску, а ў нас большасць сёння чытачоў все-таки чытаюць па-руску. Напрыклад, сусветную класіку, калі мы не бярэм такія прамыя ідэалагічныя моманты, там пэўнай літаратуры ўсё роўна ёсць, прабачце, Дастаеўскі, Пушкін, все тое, што ўжо належыць даўно сусветнай культуры, так ці інакш, і тое, за што Росії, можна сказати, дякую, чому ні, Достоєвський хороший письменник. Білоруські видавництва могли б самі їх видавати? От я до того акурат і веду, як я розумію, гэта тое, што адбылося ва Ўкраіне, што тая частка сусветнай, прынамсі, класікі, што выходзіла па-расейску, а колькасць расійскамоўных, скажем, чытачоў у Украіне, яна вялікая, не такая вялікая, як у Беларусі, але гэта, траціна рынку, калі я так прыкладна, да? Гэта значна, я разумею, што да, Андрэю хацелася б ідэалагічна сказаць, што можа быць і не, але іх шмат. І тое самае ў нас. І окей, чаму сёння мы наш рынак аддаем маскоўскаму выдаўніцтву, якое вязе, друкуе, вязе сюды, чаму беларускія дзяржаўныя, недзяржаўныя выдаўцы не могуць друкаваць тое самае. Гэта пытанне нашай эканамічнай, прынцыпе, калі мы не кажам пра палітычную, то прынамсі эканамічнай бяспекі, як ёсць падзел рынкаў у англамоўных краінах паміж Англіяй, напрыклад, і ЗША. І гэта мова адна, асноўная, але, прабачце, вы з англійскай кнігай не пасунецеся на Амерыку, гэта ўсё даўна падзелена, выключна чыста праз грошы. Вельмі прост. Таму Хлістоў быў правы, у гэтым ён мне падабаецца. Прынамсі, думаць пра гэта трэба. Зноў-такі, калі мы скатваемся, і кажам пра нейкую забарону, рынак все-таки гэта рынак, мусіць быць, лепшы, але ёсць і палітычная пэўная воля, так, на рынку. Але у той жа момант мы сутыкаемся з такой сітуацыяй, калі, напрыклад, чаму кніга Алексіевіч зараз на міжнароднай выставе прадстаўлена на расійскім стэндзе, выдадзена ў расійскім выдаўніцтве, а не ў беларускім. Гэта пытанне не да вас, конечно, я разумею, просто як... У нас давно вона була видана, все нормально. А вот узровень,
Вот пасля таго, як было прынята такое рашэнне дзяржаўнае пра, скажем так, нейкія перашкоды на шляху да расійскіх выдадзеных кніжак, і пачалі больш выдавацца украінскія літаратары. Зразумела, для пісьменнікаў гэта лепш. А для чытача вот узровень літаратуры падвысіўся ці панізіўся? У нас все відбувається тільки в нарощуванні. Тобто ми тільки йдемо на підйом. І в кількості, і в якості, і в ціноформуванні. Ми розуміємо, що книжка, яка от така класна книжка за 2 рубля білоруських, да, відразу зрозуміло, що це книжка видана з якоюсь підтримкою. У нас такого немає, в Європі теж таке буває дуже рідко, окрім якихось спеціальних якихось там зразків. Там комерція розвинута до високого рівня, ми до цього теж намагаємося тягтися, але підтримка, звісно, потрібна. Та я думаю, що ми і так виживемо. Ми 5 років живемо виключно на книгодрукуванні і книгорозповсюдженні, як видавництво. Ну, чекайте, я криху не про підтримку, а про інше. Вот хто-то, там яка-нибудь там тетя Клава з Запорожжя любила читати Донцову, до прикладу. Зараз Донцової в Україні нема. А чи з'явилася своя Донцова? У нас є Люко Дашвар, у нас давно вже купа своїх якихось таких красавиць є, які пишуть подібну літературу, або містер Коко, Кокотюха, вигадник всіляких ідіотських історій, які подобаються там прошарку населення. У нас все публікується в дуже великих накладах, насправді. Тобто ми зробили який крок? Ми відсікли попсу з Росії і створили свою. От і все. Можливо, вона ще не так подобається, але з часом приживеться, знаєте. От, Олесь, уявім собі ситуацію, що у нас адбылося тое, што ва Ўкраіне. У нас вот сёння раптам гэта з'яўляецца, і з заўтрашняга часу павінны кнігарні замяніць на іншую беларускую айчынную літаратуру айчынных аўтараў. Вот у нас ёсць свае Донцовы, там, свае Пелевіны, там яшчэ там хто-нибудь. Я смеюсь, я подумал, это белорусы просто як у Могилёвіны, просто тихенько ранятся, кажут, ну, пора, и все. У нас такая есть история, когда белорусы... А я знаю про неї. Ну, да, это такой, ну, пора, заменяем. Я думаю, что белорусы зробят гэта, як у Могилёве, за одну ноч. Калі скажут пора, насамрэч, в принципе, достатково шмат... И у Олеся Плотки накладом 100 тысяч вышла книжка. 8-томник. 8-томник, да. Не, ну, слухайте, есть популярные у Беларуси литераторы. И Мартинович, и Бахаревич, и Шчур, и Горват, які стаў унікальнай з'явай рэальна, бо 7 тысячаў тыража. Ну, зноў-такі, колькасць не кажа абавязкова пра якасць, але тым не менш, ну, магчыма быць зоркай літаратуры ў Беларусі. Не кажучы, да, пра Алексіевіча, пра тое, што ўжо нарасло за 20, 10, 15 год. І калі палітычная воля будзе на тое, каб гэта з'явілася, то ў нас ёсць пісьменнікі. Я ў гэтым пэўны, і што, ну, Донцову дакладна заменім. І абсалютна гэта не будзе праблемы. Канешне, да, гэта пытанне пазнавання гэтых аўтараў, да, што як ім прэзентавацца, дзе яны могуць схадзіць, могуць яны схадзіць не толькі на Еўрарадыё, але, напрыклад, там на дзяржаўнае тэлебачанне, дзе ўсё-такі, да, ахоп большы. Але ў прынцыпе, ну, чаму не? Тое, што гэта якасная літаратура, сённяшняя сучасная беларуская літаратура, я ў гэтым цалкам пэўны. Я ведаю такіх досыць, ну, некалькі, прынамсі, чалавек, якія працавалі у свой час, зараз не ведаю, наколькі, як это называецца, літаратурнымі рабамі. Пісалі такую дэтэктывы для нейкіх там піцерскіх, маскоўскіх выдавецтваў, і потым пад нейкім там імём, там, ну, скажем так, Донцовай выходзіла кніга, але напісаная тут чалавекам, імя якога заставалася безвестным. Вот павылазяць з цені. Слухай, але тут адбылася вельмі цікавая рэч. Сапраўды, у 90-е была такая у нас адна кантора, і недавно Адам Глобус, пісьменнік, мастак, даваў інтэрв'ю «Камсамольскай правдзе» пра гэта. І ён апісаў максімальны ўздым і потым спад в тую кропку, чаму і як яны перасталі гэта рабіць. І гэта вельмі прыкольна, ён сказаў. Ён дакладна памятае момант, калі выйшаў кінафільм «Бумер», пасля якога беларускі лад мыслення
немагчыма стала прадаць туды ў Расію. Ён кажа, чаму? Таму што ў фільме «Бумер» няма логікі. У беларус логіка, нават калі ты там нейкі дрэнны чалавек, ты украл, выпіл в тюрьму, скраў, ты мусіш быць нейкім благародным там, да, чалавекам. Пасля фільма «Бумер», дзе быў такі беспредел, без межак, логіка ўспрыняцця нават такога маскульта ў Расіі змянілася. І тады, ён дакладна акрэслівае гэты падзел, калі ментальна беларусы, не змаглі на расійскі рынок. Да, змянілася парадыгма. Ім падавалася, што, калі ты апісваеш нейкі крымінал, то нармальны беларус крымінальнічае вось у такі метад. З такімі да, вось так і так. І атрымалася, што рускі маскультавы рынок, і гэта перастала туды заходзіць. Рынок як бы ўсё паказаў. Таму все гэтыя людзі нарошчваюць патэнцыял, калі яны захочуць працягваць пісаць. Слухайце, што дрэннага ў бульварным рамане ці там у крымінальным, чаму не? В свой час Марціновіч напісаў «Сфагнум» пра беларускі крымінал. Гэта было даволі цікава, мне спадабалася насамрэч. Андрей, так. Вы сказали, что держава ніякім чынам не ўмешваецца ў вашу працу, не кантралюе, не рэгулюе, каго там друкаваць, каго не друкаваць, а падтрымка ёсць? Звісно. Вона не пряма. Такої буквально прямої підтримки, яка, тобі принесли гроші і друкуй, такого немає. І, в принципі, у дипломаті. І ми за це дуже вдячні, тому що ми, хоч і без штанів, але ми вільні, свободні, і нам не потрібно перед кимось там писати звіти. Тобто ми пишемо звіти тільки податкові, і це наше все фактично буквальне спілкування з державою. Але держава у вигляді Міністерства культури і, точніше, Інституту книги, Українського інституту книги, у нас є така нова формація державницька, яка не регулює, але впливає, намагається допомагати будь-яким чином, і вони навіть представлені у нас на стенді, тому що цей стенд в певній мірі завдяки їм також на ярмарку у Мінську. Вони проводять дуже багато різних подій. Ми, звісно, запрошують всіх, хто хоче. Вони взяли на себе таку місію, як допомагати представництвам видавництв відвідувати і брати участь у міжнародних ярмарках, зокрема, як у Мінську. Але це може бути і Сінгапур, це може бути Китай, Франкфурт, Бухмесе, і будь-скрізь де, Вільнюс, Прага, Варшава і так далі, Лондон. Вони намагаються допомагати. Як не буквально грошима, то всілякими способами і залучати сюди інших спеціалістів. Але найголовніше, що більш пряма вважається допомога, це, наприклад, от останній їхній такий хід конем, це такий козир в грі, і ми розуміємо, що це таки потрібно, це не просто булька, яку вигадали, аби відмити державні гроші. Ні. Вони зробили закупку у всіх видавництв, зробили конкурс, на який всі видавництва надіслали свої останні свіжі примірники книжок, які були надруковані протягом останніх 2 років. І створивши раду наглядацьку, відібрали найбільш такі відповідні, то, що їм сподобалося саме цій раді. А туди входили абсолютно різні люди, митці, дипломати, ще хтось і так далі. Люди, які, опініон-лідери такі, вони всі туди ввійшли. І вони відібрали фактично з 2,5 тисяч новинок, вони відібрали 750, це немало, це третина. І закупили у видавництв наклади по 2 тисячі, по 1,5, причому за ціною, яку вказували видавництво. Тобто вони за державні гроші купили книжки і розіслали їх безплатно по бібліотеках. Тобто українські бібліотеки насичені зараз потроху насичуються. І це відбувається не там раз в 10 років. А я так розумію, що це буде відбуватися раз на півроку. Дякую вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях сёння былі выдавец Украіны Андрей Гончарук і беларускі літаратар Алесь Плотка. З вами у студыі працаваў Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.